Добрый день, паважаныя гледачы. Сёння хочу пагаворыць пра смаленскае да пскоўскае гутаркі, гаворкі. Па-першае, што гэта такое ўвогуле? Па-другае, чаму для адраджэння вось гэтых гаворак патрэбна беларушчына, беларуская мова. І па-трэцяе, ўрэшце рэшт, гэта тое, навошта гэтыя гаворкі патрэбныя і чым яны цікавыя, уласна, беларускай мове і яе носьбітам сёння. Дык вось, караценька, што такое смаленская гаворка, пскоўская гаворка. Смаленская гаворка ўвогуле яна належыць з пункту гледжання лінгвістычнага до паўночна-сходняй групы дыялектаў беларушчыны. Пскоўская гаворка насамрэч таксама, але яна мае уласную спецыфіку, пра якую я далей нешта таксама скажу. Гэта такі навуковы погляд. Я трошачку сёння расскажу пра асабісты свой погляд, і таксама мы абмяркоўваем не толькі і мага быць не столькі лінгвістычныя пытанні, сколькі, так бы мовіць, сувязь паміж лінгвістыкай, гісторыяй і палітыкай. Таму, паглядзіце, кожнаму чалавеку, які мае паразуменне, што адбывалася з пункту гледжання этнічнага, лінгвістычнага, гістарычнай Смаленшчыны, Пскоўшчыны, ему абсолютно зразумела, что гэта была часткай крывіцкая, беларуская, пакуль мы будем выкарыстоўваць сённяшнюю уже тэрміналогію, прасторы. Але, канешне, калі гэта будзеш казаць непадрыхтованаму до правды смаленчуку сённяшняму альбо псковічу, гэта будзе выклікваць, так бы мовіць, пытання, прынамсі пытання, а мага быць і хутчэй за ўсё нават і адмоўную такую рэакцыю. Але зусім іншая справа, калі мы будзем гаворыць з гэтымі людзьмі про іх мясцовыя гаворкі. Напрыклад, і гэта ўжо мой асабісты вопыт і погляд, калі мы адкроем такую цудоўную ды цікавую кніжку, як Смаленскі абласны словнік, якая была падрыхтована расійскім, падкрэслю, расійскім навукоўцам Дабравольскім, у пачатку 20-го стагоддзя, насамрэч ён ужо пачаў працаваць з гэтым у канцы 19-го стагоддзя. І проста дадзім пачытаць вось гэтую кніжку. Там абсалютна будзе зразумела кожнаму чалавеку, што гэта не тая самая мова, на якой размаўляюць сучасныя расейцы. А кожнаму чалавеку, якой мае некую прадставу пра беларушчыну, ды ввогуле пра суседнія мовы захаднеславенскія, у тым ліку украінскую мову і гэтак далей, канешне, я цудоўна ведаю, што з навуковага пункту гледжання гэта усходнеславянскія мовы. Але калі мы будем параўнаць гэтыя усходнеславянскія мовы, як, напрыклад, украінскую ды беларускую, з расійскую, дык для кожнага выключна расійскамоўнага чалавека
для с его пункту гледжання украінская ды беларуская мова яны будуць бліжэй да польская. Гэта мой таксама асабісты вопыт з тых часоў, калі я не ведаў ані беларускую, ані украінскую мову. Дык вось, просто кожнаму чалавеку, які мае прадставу пра украінскую мову, пра беларускую мову, ему просто, калі ён адкроіць вось гэтую кніжку, гэты смаленскі абласны словнік Добровольскага, ему будзе абсалютна відавочна, што караны смаленчукі яны размаўлялі так, як размаўлялі беларусы, і бліжэй да таго, як размаўлялі украінцы, часткова падобна на тое, як размаўляюць захаднія славяне. Вось. І гэта мой таксама был менавіта мой асабісты опыт і моя асабістая, так бы мовіць, нават псіхалагічная рэвалюцыя, таму што, напрыклад, я ўжо разумеў украінскую мову і беларускую мову як пасіўны, так бы мовіць, карыстач гэтых дзвюх моваў, ўжо ад пачатку 10-х гадоў, то бок ужо калі, мага быць не ад самого пачатку, але ўжо 2014 год, вось калі я глядзеў тэлебачанне украінскае, а потым пачаў чытаць вось украінскія розныя артыкулы на украінскай мове, а потым ужо на беларускай мове у пасіўным такім выглядзе я разумеў гэтыя дзве мовы, і гэта дзякуючы таму, што як носьбіт расійскай мовы я ўжо некалькі гадоў жыў у Чэхіі і ведаючы расійскую мову, сяк так ведаючы чэшскую, я ўжо калі пачаў глядзець вось украінскае тэлебачанне, пачаў чытаць па-украінску, я пачаў разумець украінскую мову. Вот. А ўжо ведаючы у такім пасіўным выглядзе украінскую мову, расійскую, чэшскую, аўтаматычна я пачаў таксама разумець і беларускую мову. Але гэта, так, я выкарыстоўваў гэтыя мовы як чалавек, які іх разумеюць. То бок я не размаўляў ані па-украінску, ані па-беларуску, і хаця я ўжо любіў гэтыя дзве мовы, хаця яны мне падабаліся, але вось ніяк так не дахадзілі рукі, так бы мовіць. Ужо такая падрыхтоўка сур'ёзная вось к таму, што я ўжо так псіхалагічна быў падрыхтованы пачаць вучыць беларускую мову, яна адбылася тады, калі я менавіта вось адкрыў гэты смаленскі абласны слоўнік як чалавек з каранямі са Смаленшчыны. І я просто, дакладна зразумеў, што маі продкі гаварылі на мове, якая была, фактычна беларуская, якая была фактычна падобнай на украінскую, якая часткова, прынамсі, яна належала до вось гэтага прастору агульнага у часткі ўсходніх славянаў ды захадніх славянаў. І вось, насамрэч, тэарэтычна ведаючы пра сваі смаленскія карані, я пра гэта не ведаў, я так разумеў гэта тэарэтычна і перад гэтым. Але вось гэты такі асабісты экзістэнцыйны вопыт, калі ты пачынаеш просто чытаць, і ты так гэта разумееш ужо не тэарэтычна, а так практычна, так экзістэнцыйна,
То бок ужо пачынаецца нейкі голас крыві, так бы мовіць, і вось з'яўляецца гэтая прычэтнасць на такім экзістэнцыйным узроўні. І таксама, напрыклад, наколькі я ведаю от нашых пскоўскіх сяброў, там гэтаксама, то бок калі яны пачынаюць пскавычам, якія яшчэ не падрыхтованы вось до правды про адзінае з беларусамі паходжанне, паказваць вось гэтыя прыклады пскоўскай гаворкі. Ну, напрыклад, вось мага быць у мінулым месяцы яны на канале Пскоўскай Рэспублікі, яны там давалі прыклады пскоўскіх казак на пскоўскай гаворцы. То бок, абсалютна зразумела, што там шмат граматычных там і гэтак далей форм, яны адрозніваюцца сур'ёзна от вось сучасная літаратурная расійская мова. А калі ты пачынаеш гэта параўнаваць з беларускай мовай, ну там абсалютна таксама відавочна, што пскоўская гаворка, яна бліжэй да беларускай мовы, чым да расійская мова. Вось таму гэта цікава з такого асабістага, з палітычнага, з гістарычнага пункту гледжання для тых людзей, якія, яны, так бы мовіць, адкрыты до пошука правды, до пошука уласных каранёў. Вось асабліва у сучаснай сітуацыі такого крызіса ідэнтычнасці. І павяртаючись вось да пытання про тое, як суадносіцца адна з іншай смаленская ды пскоўская гаворкі. Ну, смаленская гаворка, яна просто такі класічны прыклад адной з гаворак вось групы гаворак паўночна-ўсходняга дыялекту беларускага лінгвістычнага кантынуума беларуская мова. То бок тут больш-менш усё зразумела. З пскоўскай гаворкай там ёсць такая трошечку спецыфіка. І мне, напрыклад, гэта таксама было цікава вось зразумець, калі я чытаў брашуру выдатнага беларускага навукоўца, ідэоляга, вось чалавека, які, шмат чего ахвяраваў дзеля беларускай справы, гэтак далей, Янькі Станкевіча. То бок у яго ёсць караценькая такая кніжка, альбо наадварот вялікі артыкул менавіта пра пскоўскі дыялект. Его вы можете знайти таксама на сайце Камунікат. Дарэчы. Дык вось, ён там просто дакладна аналізуе вось пскоўскую гаворку, граматычнай формы, параўнавае з расійскай мовай, з беларускай мовай. Ну, таксама там абсалютна відавочна, што гэта хутчэй беларуская мова, чым расійская мова. То бок тут ўсё зразумела. Але ёсць спецыфіка у пскоўскай гаворкі. І у параўнанні з беларускай мовай, і у параўнанні са смаленскай гаворкай, якая, быццам бы класічная такая ўжо беларуская мова. І чым тлумачыцца вось гэтая спецыфіка пскоўскай гаворкі? Яна ўжо тлумачыцца, і пра гэта піша Станкевіч, гісторыяй, вось гістарычнымі фактарамі, а менавіта тым, што вось у часы, калі існувала яшчэ гэтая пскоўская гаворка, і яна была зафіксована таксама у пісьменных носьбітах, яшчэ існавала тады
Пскоўская незалежная держава, Пскоўская республика. Смаленшчына ўжо ў тыя часы яна была часткай нашего великого княства літоўскага. І вось, мага быць, вы запытаеце, і што тут мела ўплыў. Уплыў мела то, што ўжо ў тыя часы пачала фармавацца, канешне, не сучасная літаратурная беларушчына, а так бы мовіць, лінгвістычны продак сучаснай беларушчыны, тое, пра што мы можам казаць, што гэта была старабеларуская літаратурная мова. І вось Смаленшчына была часткай гэтага прастору, у яком пачалося фармаванне старабеларуская літаратурная мова. У чым жа спецыфіка? А спецыфіка ў тым, што кожнаму гісторыку беларускаму ды лінгвісту яму цудоўна вядома, што беларушчына яна фармавалася под выразным уплывам, у тым ліку літоўскай мовы. То бок, гэта проста факт, якая таксама мела і мае, канешне, уласную гісторыю развіцця. Вось, і таму гэты ўплыв літоўскай мовы, ён адчуваўся на беларушчыне ўвогуле і у Смаленшчыне у тым ліку. А у Пскоўская дзяржава, праз тое, што яна была незалежнай, і праз тое, што развіццё мовы там таксама было незалежнае, яны, так бы мовіць, закансервавалі чыстую крыўскую гаворку. То бок крыўская гаворка гэта, канешне, проста адзіны субстрат і для смаленскай гаворкі, і для беларушчыны ввогуле. Але літаратурная беларуская мова, і у тым ліку старабеларуская мова, яна развівалася пад моцным, прынамсі пад выразным уплывам літоўшчыны. А вось гэтага ўплыва у Пскоўшчыне не было. То бок яны захавалі гэтую чысцейшую гаворку, якая, канешне, нам усім, як нашчадкам крывічоў, яна павінна быць цікавая. Вось, просто як прыклад таго, як размаўлялі нашы продкі до таго, у тым ліку, як адбыліся гэтыя ўплывы літоўскай мовы на беларускую мову. Таму цікавасць гэтых гаворак, яна просто тлумачыцца тым, што яны цікавыя смаленчукам ды псковічам. То бок гэта важлівая частка для адраджэння мясцовых ідэнтычнасцяў. І яны цікавыя з пункту гледжання, канешне, беларуская мова, пра гэта я яшчэ пагавору далей. Як проста часткі адзінага гэтага лінгвістычнага прастору. Але калі гэта ўжо другое пытанне, мы пачнем проста разважаць пра тое, ці магчыма сёння адраджэнне смаленская ды пскоўская гаворак самастойнае. Тэарэтычна так, гэта магчыма, калі ёсць нейкія навукоўцы, напрыклад, нехта нават у гэтым напрамку працуе у Смаленшчыне, дарэчы, гэта афіцыйныя расійскія, мясцовыя, канешне, навукоўцы, дык гэта магчыма там нешта рэканструаваць. Таксама лічу, што і ў Пскоўшчыне. Але наколькі рэалістычна зараз чалавеку простаму, які ўжо татальна расійскамоўны, які не ведае
іншых славянскіх моваў вось взять і праз падручнікі пачаць проста размаўляць па-пскоўску, па-смаленску. Ось мой асабісты вопыт, ён кажа, што гэта немагчыма. Таму што нават або мне, напрыклад, вось прыйти до того, аб так-сяк з памылкамі, вось як я зараз, размаўляць па-беларуску, ну, былі патрэбныя гады, і я ўжо, як я казаў, вось к гэтаму моманту я так-сяк ведаў чэшскую мову, ну, вядома, расійскую мову і гэтак далей, украінскую мову, і вось праз гэта я пачаў сяк так ужо размаўляць по-беларуску. А вось калі чалавек, ну, ён проста выключна расійскамоўны, і ён просто возьме нейкі там падручнік выключна тэарэтычны і пачаць проста вось так, ну, гутарыць по-пскоўску, по-смаленску, і гэта ўжо на зроўні агульнага насельніцтва, ну, я лічу, што насамрэч гэта не надта реалістычна. І павяртаючись до вось пытання, як людзі пачынаюць сёння размаўляць па-беларуску, там, па-украінску, тыя, якія былі выключна расійскамоўнымі, дык кожны з вас цудоўна ведае, што гэта было магчыма і праз тое, што існуе проста шмат розных падручнікаў, слоўнікаў, ды і не толькі, то бок там шмат контенту рознага па-беларуску, па-украінску і гэтак далей. І вось менавіта праз гэта людзі пачынаюць проста, ну, размаўляць ужо у рэчэйнасці, у рэальным жыцці па-беларуску, калі мы гаворым по-беларуску. І вось з гэтага пункту гледжання я лічу, што не надта рэалістычна вось у гэтай сітуацыі, калі нічога гэтага і падобнага няма на смаленскай гаворцы, на пскоўскай гаворцы, но просто перайти на зроўні цэлага насельніцтва, не на зроўні, ну, мага быць нейкага там унікума лінгвістычнага, а вось на зроўні цэлага насельніцтва, тым больш, што мы цудоўна ведаем, што вось гэтае наше расійскамоўнае насельніцтва, яно не надта таленавітае на мовы, нават на мовы падобныя да расійскай мовы. Таму, ну, канешне, гэта патрабуе пэўнага зусілля. І вось гэтае зусілле зрабіць, ну, проста легче, калі ёсць тыя, ну, варункі, якія гэтаму спрымаюць, як гэта існуе вось і з літаратурнай беларускай мовай. Таму вось мой менавіта асабісты погляд такі, што так, мы, смаленчукі, дыбсковічы, ты людзі, якія імкнуцца да адраджэння мясцовых ідэнтычнасцяў як пэўнага падмурку для палітычнага ў будучыні іх самавызначэння, мы павінны імкнуцца ў будучыні до адраджэння у тым ліку і смаленская ды пскоўская гаворкі. І гэтая праца, яна павінна ісці ўжо зараз. Але практычна, з практычнага пункту гледжання для простага чалавека, які проста хоча у будучыні пачаць размаўляць па-пскоўску, па-смаленску, я бы асабіста раю пачаць вучыць беларускую мову. То бок беларуская мова, яна адчыняе дзверы до разумення вось гэтых гаворак смаленская і пскоўская. То бок кожны чалавек, які разумее беларускую мову, які выкарыстоўвае беларускую мову, ён будзе разумець
смаленскую гаворку ды пскоўскую гаворку. Вось. А ўжо калі чалавек ведае беларускую мову, ему будзе просто значна легче у будучыні, калі будуць уже падрыхтованы вось гэтыя спадручнікі, слоўнікі і гэтак далей, ну трошку вось змяніць вось гэты лінгвістычны інтэрфейс і пачаць выкарыстоўваць нейкія вось лінгвістычныя формы, якія, ну, яны спецыфічны не для класічнай літаратурнай беларушчыны, а для смаленскай гаворкі ды пскоўскай гаворкі. Вось, і таму, ну, караценькае резюме, што кожны патрыот, такі практычны патрыот Смаленшчыны ды Пскоўшчыны, які імкнецца ў будучыні до адраджэння не толькі палітычнага і рэгіяналісцкага, але і культурнага і моўнага, ён, ну, не то, что повинен, але ему было бы логично начать вучить белорусскую мову, потому что без поразумения белорусской мовы практично начать разуметь смоленскую ды пскоўскую гаворки будзе надта цяжка. Ну и апошняе, а чаму гэта можа быць цікава ўжо носьбітам класічнай сучаснай беларускай мовы, то бок звычайным беларусам і ды развіццю ввогуле беларускай мовы. Ну, глядзіце, вось ёсць сёння цікавы такі навуковец, даследчык беларушчыны Янкавяк. Ён польскі навуковец, хаця, наколькі я ведаю, ён таксама часткова і чэшскі навуковец, таму што ніяк ён працуе і з чэшскай акадэміі, але, ну, так подля паходжання, наколькі я ведаю, ён паляк. Цудоўна ведае беларускую мову, і вось, ну, не просто ведае, але так вельмі глыбока ведае і вельмі глыбока гэта ўсё даследуе. То бок гэта чалавек, які насамрэч працуе дзеля адраджэння беларушчыны, ды такого грунтоўнага адраджэння беларушчыны. І вось адно з ягоных апошніх інтэрв'ю, у якім ён просто раіць, так што дзеля адраджэння беларушчыны патрэбна больш звяртаць увагу на мясцовыя гаворкі беларускія, таму што вось гэтыя мясцовыя гаворкі, яны, ну, гэта крыніца развіцця жывой беларускай мовы, таму што мы ведаем, што мовы яны таксама развіваюцца рознымі шляхамі, але вось шлях развіцця беларускай мовы, ён быў такім народным, этнаграфічным, то бок гэтая мова, якая развівалась не выключна вось акадэмікамі, а потым ужо яна захадзіла да народу, а наадварот, то бок адраджэнцы яны збіралі лінгвістычны матэрыял мясцовы і у тым ліку пароўнавалі розныя гаворкі і вось выпрацоўвалі нейкі літаратурны стандарт, але вось напрамак развіцця беларушчыны ад пачатку ён быў такі, што ён быў талерантны до гэтых мясцовых гаворак. І калі вось існуваў гэты жывы такі кантынуум
жывой беларушчыны гэта захоўвалась, а сёння беларушчына яна ў значнай меры ўжо адраджаецца, ну на кшаль того, на жаль, як адраджаюцца ўжо нейкія мёртвыя мовы, напрыклад кельцкіх моваў, то бок вось гэтыя веды, гэты вопыт лінгвістычнай практыкі яны ў значнай меры страчаны. І таму вось адбываецца такое, што ну, ідзе вось гэтая уніфікацыя часам, якая ідзе на шкоду насамрэч вось гэтай разнастойнасці гэтага жывога беларускага нацыянальнага, этнічнага, лінгвістычнага континуума. Таму вось, ну, з гэтым таксама павязана ось і пытанне там палескай гаворкі, вось гэта прыемна, ці гэта непрыемна. Вот з погляду такого здаровага этнарэгіяналізму і нават нацыяналізму, але такого кшальту нацыяналізму, які просто павязан з этнічнымі каранямі, а не з вось выключна з такой штучнай дзяржаўнасцю, так бы мовіць. Нічого кепскага в існуванні гэтых гаворак нема. То бок просто трэба пачаць іх успрымаць як легітимную частку адзінага вось гэтага этнакультурнага прастору. І з гэтага пункту гледжання менавіта вось існуванне пскоўскай гаворкі, смаленскай гаворкі, іх адраджэнне, якое, канешне, яно будзе, ну, шчыра кажучы, надта павольным. То бок мы разумеем, што адраджэнне нават і пашырэнне літаратурнай беларушчыны яно будзе складаным, а вось адраджэнне ўжо потым практычнае вось гаворак пскоўская ды смаленская яно ўжо удвойчы будзе складанейшым. Вось, але ну, не глядзячы на тое, вось сам факт існування, вось адраджэння гэтых мясцовых гаворак, ён будзе на користь беларускай прасторы і на користь і практычна для развіцця вось беларушчыны лінгвістычнага, для яе большай разнастайнасці і ідэалагічна, што яна не пойдзе вось гэтым штучным шляхом дзяржаўнай уніфікацыі, вось, а будзе арганічна талерантнай для вось розных варыяцый адзінага лінгвістычнага прастору. Вось такія мои думкі.